Добрый день! Мястэчка Лагойск ці Лагожск, Мінская вобласць, Рэспубліка Беларусь. Ішоў я і падумаў, ну хто з нас у дзяцінстве не марыў аб розных гістарычных адкрыццях, а? Усе марылі. Ну, напрыклад, не думаў, каб збегчы з дому недзе за мора, за акіян, за горы далёка-далёка і шукаць там скарбы. Але я вам скажу, што не трэба нікуды далёка ўцякаць, таму што ўсё знаходзіцца тут у нас, побач з намі і прама у нас пад нагамі. Ну вось, напрыклад, узяць Лагойск. Тут што не лог, што не лагчына, то старажытнае селішча альбо ўмацаваная крэпасць. Адным словам, скарб. Нездарма ж Лагойск абвеяны рознымі легендамі і паданнямі. Кажуць, што стары Лагойск меў неверагодна вялізную плошчу, і на яго ўскраінах, дзе калісьці стаялі дамы, расце зараз лес. І людзі да гэтага часу знаходзяць там розныя старажытныя рэчы. А пачалося ўсё тады, калі валуны былі кнігамі, але на вялікі жаль на валунах чамусьці не пісалі. Але ў летапісах сказана, што Лагойск быў ужо ў 1078 годзе, а ў 11 стагоддзі Лагойск упамінаецца ўжо як горад і абарончая крэпасць на паўночных граніцах полацкага княства. Недзе тады, у 11 стагоддзі і ўзнікла Лагойскае княства, якое ў 14 стагоддзі ўвайшло ў склад вялікага княства літоўскага. У вялікім княстве літоўскім княжыў тады князь Вітаўт. Чалавек ён быў вельмі ваяўнічы і ў Лагойску узвёў замак, які быў амаль непрыступны. Замак стаяў на правым беразе рэчкі Гайны. Ён быў акружаны земляным валам і рвом. Роў меў шырыню аж 32 метры і быў напоўнены вадой. Але татарскі хан Махмед Гірей недзе навучыўся плаваць. Дзе ён навучыўся плаваць, хто яго ведае. Але ён гэты роў пераплыў і нават не замачыў запалак, якімі спаліў замак і спаліў Лагойск. Але замчышча, папялішча доўга не пуставала. Праз некаторы час замак зноў адбудавалі, але ў 1706 годзе Карл XII, ішоўшы на Лагойск, зноў зруйнаваў поўнасцю замак. І з тых часоў замак больш ніколі не аднаўляўся, а на месцы замчышча праз некаторы час узнік кляштар Базылян. Але кляштар Базылян таксама некуды знік. Але што гэта мы з вамі ўсё аб сумным ды аб сумным? У гісторыі Лагойска былі больш светлыя часы. Яны звязаныя з тым, што ў 1517 годзе Лагойск разам з тытулам графаў лагойскіх перайшоў да роду Тышкевічаў. Тут яны правілі амаль 400 гадоў да прыходу саветаў. На пачатку 19 стагоддзя Тышкевічы побач з замкам будуюць палац, які вызначаўся сваёю архітэктурай і багаццем інтэр'ера. Вось тут, у гэтым замку, і нарадзіліся браты Канстанцін і Еўстафій Тышкевічы.
Тут яны слухали розныя аповеды пра гісторыю Грэцыі, Егіпта, Індыі. І тут, відаць, ім упершыню прыйшла ў дзіцячую галаву думка узяць рыдлёўкі і пайсці па наваколлю шукаць скарбы. Тады яны яшчэ не ведалі, што вось гэта іх хлапчуковае захапленне перарасце ў іхнюю прафесію. А Лагойск стане радзімай беларускай археалогіі. У 1842 годзе у Лагойску браты Тышкевічы ў гэтым вось палацы адкрылі першы на Беларусі музей старажытнасці. Тут была вельмі багатая і каштоўная гістарычная калекцыя. Тут захоўваліся муміі людзей і жывёл, прывезеных аж з Егіпту. Тут захоўваліся мячы 16 стагоддзя з мініяцюрнымі пазалочанымі выявамі Стэфана Баторыя. Была калекцыя старажытных манет, старажытных медалёў. Было 200 карцін італьянскіх мастакоў. А яшчэ тут былі партрэты 12 пакаленняў 500-гадовага роду Тышкевічаў. Але на гэтым браты Тышкевічы не спыніліся, і ў хуткім часе у Вільні яны адкрылі музей старажытнасці, куды і перавезлі палову сваёй калекцыі. А вось другая палова знаходзіцца ў Варшаўскім нацыянальным музеі. Дарэчы, на кожным з экспанатаў гэтай калекцыі ёсць надпіс з калекцыі роду Тышкевічаў, што ў Лагойску. І недарэмна, таму што Тышкевічы гэта як бренд. Якасць сумневу не падлягае. А вы запытаецеся, чаму ў нас няма нічога? Я вам скажу, не засталося, таму што ў 1960 годзе палац быў поўнасцю знішчаны. Не ведаю кім, але здагадваюся. Вось таму ў нас засталіся толькі вось гэтыя камянюкі. Трэба адзначыць, што браты Тышкевічы былі вельмі адукаванымі людзьмі. Напрыклад, Канстанцін Тышкевіч некаторы час працаваў у міністэрстве фінансаў і, кажучы сучаснай мовай, меў задаткі бізнесмена. Ён вельмі шмат вандраваў па Еўропе, але з цягам часу вярнуўся назад да сябе ў Лагойск. А тут ён адкрыў банк для мяшчан і сялян. А яшчэ ён тут адкрыў цукровыя заводы і палатняную мануфактуру. А ў вольны час ад бізнесу ён займаўся раскопкамі. Ён раскопваў старыя замчышчы, гарадзішчы і курганы ў Мінскай губерніі. Ну што, за мной? Малодшы брат Еўстафій Тышкевіч таксама быў не лыкам шыты. Ён быў ганаровы член Стокгольмскай і Петербургскай акадэміі навук. А рамантык па сваёй натуры, ён захапляўся рознымі плынямі. То ён быў куратарам мінскай гімназіі, то выбраны маршалкам барысаўскай шляхты, то ён падтрымліваў паўстанцаў пад кіраўніцтвам Кастуся Каліноўскага. І пры ўсім гэтым, так жа, як і яго старэйшы брат, займаўся археалогіяй і пісаў навуковыя кнігі. Вось такія гэтыя браты і былі. Рамантык і прагматык. Можа, таму і саюз іх быў такі плённы. З усёй спадчыны Тышкевічаў больш за ўсё пашанцавала вось гэтаму парку. Тут, у старым рове, быў адноўлены водны каскад.
А тут стаялі розныя мосцікі, вадаспадзікі, а ўвесь гэты ансамбль сканчаўся такім круглым фонтанам. Карацей, амаль як у Петергофе. Толькі у Петергофе стаіць Самсон, які раздзірае пашчу льва, а ў нас і так добра. На пачатку 17 стагоддзя на гэтым месцы быў пабудаваны драўляны касцёл. Пазней гэты касцёл быў перабудаваны ў цагляны, і тут у ім знаходзіўся магільны склеп роду Тышкевічаў. А ў 1960-х гадах тыя самыя людзі, што ўзарвалі палац, узарвалі і гэты касцёл. А вось такі выгляд касцёл займеў у зусім нядаўні час. З пагорка, на якім стаіць царква, б'юць дзве крыніцы, якія зліваюцца ў адзін ручэй. Здаўна гэтая вада лічыцца святою і лечыць ад хвароб як фізічных, так і душэўных. І з усіх куткоў Беларусі сюды з'язджаюць людзі, каб акунуцца ў гэтай вадзе. Не засталося ў Лагойску ні замка, ні палаца, ні старажытнага музея з каштоўнай калекцыяй, але была і ёсць у Лагойску жыватворчая крыніца, якая не замярзае зімою і не высыхае ўлетку. Каб і вы ніколі не адчувалі душэўнай засухі і душэўнага марозу. Да пабачэння!